Кондрат Крапива. Дед и баба. Ехал дедка на кірмаш, а зім на возе баба. Конек з выгляду дарма, дацягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, каню 2 гадок. А яна забілы ды нагамі ў перадок, пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю. Дзед тут бабе кажа: дапаможаш ты каню, як хваробе кашаль. Ах ты, ёлубень стары! Дзеда баба лая: дык стой жа ты тут хоць з гары, а мне беда малая. Потым гуп яна з калёс, села ля дарогі, а коня як чорт панёс, дзе ўзяліся й ногі. Ва ўстановах ёсць вось гэткія бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не вчачэ, пакуль не скажем ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй. Паспрабуйце злезці.